Мой свет – гэта кроў і агонь. Усё залежыць ад нафты. Мы готовы забіць за бензин. Вода амаль скончылася. Вода. Где вода? Яны зноў тут. Усе звар'яцелі. Макс, ты не адзін такі. Паўсюль толькі пакуты. Хочаш вырвацца? Рабі, як я кажу. Бярэм, што можам, і ўцякаем. Что за день? Який файний день! Эй, ты як хоць завесся?